Друзья, ну что, нам с вами еще более-менее повезло. Мы еще успели получить какое-то плюс-минус нормальное белорусское образование, мне кажется, если сравнивать с тем, что сейчас происходит. Да, вот нынешним абитуриентам, школьникам и студентам приходится потяжелее. И многие хотят поступать за границу. Ну, как вы думаете, вообще они могут поступить за границу с учетом тех знаний, которые даются сейчас им в школе, с учетом уровня их образования? Ну, калі мы бярем аспект толькі ведаў, то я думаю, нават пры тым узроўні ведаў, які зараз ёсць у Беларусі, у іх ёсць шансы паступіць. Зрэшты, тут больш залежыць ад амбіцый людзей і ад іх жадання кудысьці паступаць. Натуральна, што зараз робяцца ўсе магчымыя перашкоды фармальныя, каб людзі не маглі паступаць за мяжу. Не выдаюцца даведкі ці зацягваюцца апастылі, і гэта прыводзіць да таго, што проста праблему абітурыентаў падавацца у тыя ж польскія ВНУ, напрыклад. Але што датычыцца ўзроўню адукацыі, ну, трэба таксама разумець, што масавая адукацыя, яна ва ўсіх краінах прыблізна аднолькавая. І ў гэтым сэнсе, калі казаць пра ніжнюю прахадную планку паступлення, яна, в прынцыпе, дазваляе беларускім студэнтам быць конкурентаздольнымі. Я просто почему сейчас задала этот вопрос? Я разговаривала недавно с одной знакомой, она рассказывала, жаловалась, что ее дочь, которую она надеется готовит в будущем к поступлению за границу, что дочь получает хорошие оценки в школе, а когда мама проверяет ее знания, то выясняется, что она ничего не знает практически. А в школе просто лупят нормальные ей оценки. Но, Дима, ты согласен с коллегой или... Да, я с Павлом согласен. Мне кажется, что здесь основной барьер вообще не в знаниях, а в доступе к информации и в финансовых возможностях семей. То есть это два основных блока. Что касается доступа к информации, есть формальный запрет на рекламу образования за рубежом в Беларуси, и есть факт исхода из Беларуси большинства или фактически всех западных организаций, которые занимались просветительской работой относительно обучения за рубежом. Что касается финансового ресурса семей, то здесь все очень просто. Средний класс в Беларуси сейчас стал зарабатывать чуть больше с точки зрения средней зарплаты. Мы это обсуждали в прошлой программе. Но при этом большая часть людей, которые были ориентированы на правильную такую меритократию, они все-таки выехали уже из страны, они находятся не в Беларуси, ну и, соответственно, и поступать мало кому есть возможности. Ну хорошо, то есть вы признаете единодушно, что, в принципе, школьное образование у нас плюс-минус остается норм, да, то есть знания дают нормально. А что с университетским образованием? Потому что если мы посмотрим, да, на все, что происходит в последние годы, сколько учителей, вернее, преподавателей из университета хороших уволили, или они уволились и уехали сами, на каком уровне сейчас университетское образование? Там же, я насколько помню, я читала, что там целые кафедры исчезают, потому что просто некому преподавать. Например, там на ФМО исчезла кафедра европейского права. Ну, хотя она, может, она исчезла еще потому, что зачем в Беларуси теперь знать европейское право, как, наверное, думают власти. Но, тем не менее, давайте еще оценим уровень университетского образования. Может, сейчас выяснится, что все прекрасно. И о чем мы тогда вообще здесь разговариваем? Ну, я немножко поправлюсь. Мне кажется, что, несмотря на то, что школьных знаний хватает для того, чтобы поступить в вуз за рубежом, их катастрофически не хватает для того, чтобы оставаться конкурентоспособными на международной арене. Ну, то есть там ПИЗа, которая была в 2018 году, она показывала, что наше школьное образование очень провальное по многим факторам. И результаты, и оно еще абсолютно не гомогенное с точки зрения качества и по географии, и по видам учебных заведений. То есть добивая про школы, лицеи и гимназии показывали гораздо более высокие результаты и тянули вверх. И город показывал гораздо более высокие результаты в сравнении с малыми населенными пунктами и селом. Соответственно, у нас очень нехорошая ситуация складывается в общеобразовательных школах, и очень нехорошая ситуация складывается в малых населенных пунктах. Теперь, что касается универов, универы никогда не были сильными в Беларуси, потому что не потому, что там неправильные учебно-методические программы, не потому, что там не те кадры, а потому что
принципы управления системой образования соответствуют принципам управления государством. То есть система образовательная, она копирует с точки зрения своих ценностей систему управления государством. А это значит, что там отсутствуют принципы свободы, отсутствуют принципы конкуренции, отсутствуют принципы открытости. И это все выливается в то, что не к лучшим тянутся худшие, а лучших подбивают вниз к худшим. Я хутчэй за ўсё пагаджуся з калегам пра тое, што дашкольнай адукацыі трэба ставіцца неадназначна, бо калі мы выстаўляем крытэрыям паступлення нават у замежнае ВНУ, то зразумела, пра які ўзровень ВНУ мы размаўляем. Ці дастаткова гэта для паступлення ў Кембридж, там, ці Оксфорд, ці Гарвардскі універсітэт в нашай адукацыі, ці гаворка ідзе там пра сярэднія універсітэты, скажем, усходнееўрапейскіх краін. Гэта вялікая розніца. І сапраўды сёння мы нават не маем тых інструментаў, на якія спасылаўся калега, той же пізы. Так? Гэты тэст праходзілі беларускія школьнікі ўсяго адзін раз. Фактычна ён паказаў нейкі замер ўзровень ведаў, паказаў, што ёсць моцныя бакі, але ёсць і вельмі слабыя бакі ў беларускіх школьнікаў. Але з тых часоў шмат што мінула. Мы бачылі на свае вочы, як фактычна ў Беларусі амаль знішчылі прыватную школьную адукацыю. То бок зараз фактычна засталося каля 5 прыватных навучальных устаноў, так ці інакш звязаных з рэжымнымі чыноўнікамі ці бізнесам. Адпаведна, статус гімназій і ліцэяў, якія все ж такі мелі больш высокі сапраўды ўзровень ведаў, больш высокі ўзровень кваліфікацыі настаўніка, ён значна панізіўся. У тым ліку праз тое, што ў дзяржаве взялі вельмі непрадбачлівую палітыку уніфікацыі. Прычым уніфікацыі по ніжэйшым узроўні, а не па вышэйшым. То есть не школы подцягнуць да ўзроўня гімназій, а гімназіі і ліцэі ўраўняць са школамі. Ну, відавочна, гэта не стварае сапраўды нейкай такой канкурэнтаздольнасці беларускіх абітурыентаў, калі яны не толькі паступаюць, да, а далей вучацца ўжо. Нават у беларускіх універсітэтах гэта заўважна, наколькі з нізкай якасцю ведаў часта прыходзяць былыя выпускнікі. Што датычыцца вышэйшай адукацыі, то мы таксама бачым відавочныя тренды. Вось, у апублікаваным на днях роліку, зробленым кіберпартызанамі на аснове ўзлома базы дадзеных з БДУ, там было паказана, напрыклад, статыстыка скарачэння выкладчыцкага складу в універсітэце з 2020 года. І там было бачна, што нават за гэтыя некалькі гадоў ну, фактычна, дынаміка, якая да гэтага была толькі станоўчай, стала рэзка адмоўнай. То бок там фактычна каля 30, здаецца, адсоткаў выкладчыкаў паменяла ва універсітэце. І, відавочна, гэта не адбылося скарачэння дзеля мэтаў нейкай аптымізацыі. Да? 500 человек, 500 сотрудников университета за эти годы ушло. Ну, или их ушли. Это было в расследовании, да. Каля 500, это з тых, што мы прыблізна ведаем, пра што мы больш-менш разумеем. Але насамрэч там цяжка бывае улічыць тыя звальненні, якія адбываліся пад выклікам заканчэння кантракта. А гэта вельмі папулярная форма працоўных стасункаў у Беларусі, калі заключаюцца гадавыя кантракты, і, ў прынцыпе, наймальнік можа звальняць любого работніка, калі яму, в прынцыпе, заўгодна. І гэта не будзе выглядаць як нейкае палітычнае рашэнне. І вось, калі гэта пабачыць, то бачна, што, па-першае, сапраўды скарацілася істотна колькасць выкладчыкаў, пазбаўляюцца вельмі імкліва ад нелаяльных рэжыму ці якім-небудзь чынам патрапіўшых на вока спецыяльнаму аддзелу. Даходзіць да смешнага, што нават кандыдаты на пасаду лабаранта на кафедры, ну, то есть самая нізка аплачваемая пасада і самая, напэўна, нагружаная тэхнічнымі бюракратычнымі дэталямі, нават на гэтую пасаду часам па 3-4 разы зацвярджаюць чалавека і не могуць зацвердзіць, таму што не праходзіць адпаведнага
проректора по идеологии. Ну да, то мало ли он потом в лаборатории натворит делов. Ну хорошо, вот я тоже хотела спросить про тех, кто остался или кого взяли новых, да, вот ушло 500, около 500 человек, как мы можем из расследований судить, или больше или меньше, как мы можем, ну больше, как мы можем догадываться. Есть ли у вас какая-то информация или предположение о том, а кто остался? Я имею в виду не список, конечно, фамилий, а кто эти люди, они хорошо преподают или нет? Какое качество образования и преподавания сейчас в БГУ с учетом всех исчезнувших оттуда преподавателей и сотрудников? Моя гипотеза будет в том, что уходят лучшие, остаются средние и хуже. И здесь я могу судить только по своей кафедре и своему факультету. Зная, кто из педагогического состава в последние годы ушел или кого ушли, это были лучшие преподаватели. Ну, там, например, у нас преподавали люди, которые закончили Оксфорд на ФМО, и это были невероятные энтузиасты, которые работали, конечно же, там не за деньги, а которые работали для идеи, для того, чтобы поддержать студентов и выпускников. Сейчас этих людей там нет, и складывается ощущение, что вот как-то боевой подход, выбранный министром Карпенко, прошлым министром Карпенко, такой коммунистичить все белорусское образование, он отлично работает, срезают не только политически нелояльных, срезают всех тех, кто неконтролируем. Ну, например, там по БГУ шла разнарядка избавиться от всех подчасовщиков и совместителей. Подчасовщики и совместители — это те, кто работает частично. Люди, у которых есть другая работа. Ну, условно, ты работаешь в креативном агентстве, и параллельно ты там преподаешь дизайн в университете. Теперь как бы невозможно быть практиком и преподавателем. В чем мотив? Для того, чтобы люди были более контролируемы, потому что если он работает еще в агентстве, непонятно, что он там потом рассказывает на парах, или в чем смысл? У него, конечно, он же расскажет там про крутой дизайн. А это нельзя в нашей стране допустить, крутой дизайн. Не-не-не, конечно, идея в том, что человек, который имеет другую работу, он неконтролируемый. Если ты зависишь от университета, это твой инструмент контроля через рабочее место, единственный источник дохода — это старый как бы инструмент белорусской пропаганды и белорусской госмашины. Как бы вот вы лишитесь своего места на заводе, вам будет очень плохо. Вот у вас закончится ваше место в университете, вам будет очень больно и плохо. Выбирайте или креативное агентство, или 3 пары в неделю в БГУ за 50 рублей. Я хотел бы развить тему у тым бок, што і раней была вялікая праблема ў беларускіх універсітэтаў. Гэта той гэп ва ўзросце, які існаваў паміж выкладчыкамі і супрацоўнікамі старэйшага ўзросту і, скажем так, маладымі выкладчыкамі. То бок мы ўжо доўгі час існавалі ў сітуацыі, калі фактычна вымытае было пакаленне 30-40гадовых выкладчыкаў. Вось калі там паглядзець на ўзроставы склад тых жа кафедр, да, то выразна бачна было, што бракуе вось таго пакалення, якое там 90-е, 2000-е, пайшло ў бізнес, пайшло ў іншыя сферы, і хто не захацеў заставацца на тых умовах, якія маглі даваць дзяржаўныя, перадусім, універсітэты. Сёння мы бачым, што гэтая тэндэнцыя яшчэ больш павялічылася, проста таму, што пераважна сапраўды засталіся выкладчыкі пенсійнага альбо перадпенсійнага ўзросту. Яны проста ўжо не бачаць сябе як бы ў іншай сітуацыі, і для іх гэта ўжо без выбара, фактычна. Але яны як бы стараюцца цягнуць тую планку, якую яны для сабе выставілі прафесіянальную. Камусьці гэта ўдаецца яшчэ, хтосьці ўжо, можа, дэградаваў, але больш-менш яны робяць тое, што і рабілі ўвесь гэты час. Што датычыцца моладзі, то яе зараз вельмі мала. Калі яна і ёсць, хутчэй за ўсё, гэта нейкая кан'юнктурная страта людзей, якая больш пільнуе пра тое, каб заняць нейкія адміністрацыйныя пасады, ці нейкім чынам прасунуцца і заняць натуральным чынам месца тых пакаленняў, якія будуць сходзіць па натуральных прычынах. Але менавіта тое, што няма такой пераемнасці, нармальнай пераемнасці паміж выкладчыкамі, гэта праблема. Гэта праблема для кафедр, гэта праблема для навуковых накірункаў, бо зноў-такі нельга перадаць нармальна навуковую традыцыю.
Хорошо, это что тычыцца адукацыі, ўзроўню адукацыі. А што тычыцца бяспекі для студэнтаў? Я што маю на увазе, была же інфармацыя ў тым же расследаванні кіберпартызан о том, што рэктар БГУ Андрей Кароль сам данасіў на студэнтаў, зліваў студэнтаў. А з ім яшчэ каля 30 выкладчыкаў кшталту Гігіна і гэтак далей. Ой, былы шеф. Гігін? Что, расскажете какую-то историю про Гігіна цікавую, якую яшчэ не ведаю ніхто? Адзінае, што я помню, што ад самого пачатку яго прыходу ён взял такі рэй на выхаванне дзяржаўнага патрыятызма, нават рабіў школу маладога выбаршчыка, куды прыходзілі такія папулярныя асобы, як Лідія Ярмошына, вучыла беларускіх студэнтаў дэмакратыі, таму як правільна праводзіць выбары. Ну і таксама вельмі часта там былі такія папулярныя рускамірныя таварыш пісьменнікі там ці дзеячы. Ну, гэта, в прынцыпе, адпавядала такім еўразійскім інтарэсам самога Гігіна. Вось. Ну, а што датычыцца таго, што злівалі студэнтаў, ну так, гэта вядомыя факты. То бок злівалі і дэканы, і намеснікі дэканаў, якія займаліся асабліва ідэалагічнай працай. Ну і некаторыя выкладчыкі таксама гэтым займаліся па перакананнях. Ну, а если вот рассматривать не вот этот полк, а всех остальных преподавателей, не всех, там, не знаю, больше по всей стране, в других крупных вузах, они, как вы думаете, или, может быть, вы знаете, какую вообще занимают позицию? Они вот этот идейный, идеологический нарратив для студентов привносят в их жизнь из-под палки, или они действительно как-то сами во всем этом заинтересованы, и они идейные? То есть какое там примерно настроение? Мне кажется, что настроение такое: оставьте нас и дайте спокойно работать. Оно в целом было всегда, потому что как бы белорусское образование качественное работало примерно как белорусский частный бизнес. Там не благодаря государству, а вопреки государству. И вот вопреки государству эти люди продолжают делать свою качественную работу, и, может быть, там, я не знаю, грубо, 10% из них, а то и того меньше, могут использовать репрессивную машину как социальный лифт какой-то, да. Но, мне кажется, абсолютному большинству преподавателей до нее нет никакого дела, она только мешает им в их каждодневной деятельности, и они хотят держаться от этого подальше. Павел. Ну, акулам ім цяжка, конечно, даваць нейкую сацыялогію аб'ектыўную, таму што, напэўна, ўжо няма тых кантактаў, якія былі раней. Ну і, адпаведна, няма магчымасці апытаць людзей так вось бяспечна і непасрэдна. Але відавочна, што і раней, калі пэўная ідэалогія беларускай дзяржавы так ці інакш насілася ў паветры, і там гэтай ж гадзіны адзінага інфармавання, да, адзіны дні інфармавання, яны праводзіліся ўжо досыць даўно, гадоў 20 у Беларусі іх праводзяць. Але сапраўды для большасці выкладчыкаў гэта была такая непазбежная ідэалагічная руціна, да якой яны не хацелі мець ніякага дачынення. І, натуральна, у сваіх там занятках, лекцыях ці практычных занятках яны фактычна не выкарыстоўвалі гэты ідэалагічны матэрыял. Можа быць, за рэдкім выключэннем людзей, якіх перакананы ў нейкіх такіх прасавецкіх, да, ідэалах. Гэта было яшчэ мела нейкае значэнне, яны маглі гэта свядома выкарыстоўваць. Але для большасці выкладчыкаў гэта сапраўды быў такі ідэалагічны непатрэбны багаж. І, хутчэй за ўсё, большасць з іх працягвае невідавочна, але рабіць тое ж самае. Іншая справа, ці дазваляецца гэта зараз кіраўніцтвамі адпаведных там дэканатаў, да, ці няма там цяпер нейкіх адпаведных служб даносчыкаў, да, хто бы мог прыходзіць і казаць, што вось гэты выкладчык штосьці такое нелаяльнае прамаўляе, як гэта было за савецкімі, скажем, часамі. Ну, пра гэта мы пакуль не можам дакладна казаць, але, ну, хутчэй за ўсё, гэта рана ці позна паўстане. Вот на меня донесли как раз, когда я преподавал, ну или не донесли, как-то дошло до них.
Я преподавал еще после выборов, как раз, получается, Ну, осень. это, наверное, не Гигин на тебя донес. Слушай, ну, может, и Гигин, кто его знает, может, Я он думаю, что нет. прознал, что происходит у меня в кабинетах. У меня был небольшой сайт-проект, помимо пар, мы абсолютно бесплатно организовывали лекции внешних гостей, которые читали лекции про общественно-политическую повестку, про экономическую повестку, потому что все-таки это экономисты, но это экономисты на ФМО. Вот. В целом, наверное, там большая часть людей, которые у меня читали там лекции, это вот гости твоей программы в целом. Поэтому можно представить, что это довольно удивительный фактор того, что гости этой программы были в БГУ после 2020 года гостями на открытых лекциях субботних, на которые как бы битком набивались экономисты. Но когда я пригласил одну конкретную личность, которая уж слишком высоко витала с точки зрения своих социальных позиций, имен тут называть не хочу. Ну, вот Неужели это был Сергей Чалый? Чалый? Ну, нет. Ну, но это тоже был человек из одного совета, так сказать. Вот. И этот человек из одного совета, когда я его пригласил, проректор по безопасности, не помню фамилии этих неуважаемых людей, сделал звоночки и спросил, чем таким там занимается ваш Данильчук. Что это нафиг за открытые лекции? Открытые лекции стали закрытыми лекциями, но потом они, в принципе, прекратились. Вот. Да, ну, поводле всей этой печальной информации, вы бы посоветовали сейчас в какой белорусский вуз поступать? Вот. Вопрос провокации. Если что-то, вот что можно из этого выбрать, что наименьшее зло? Принцип при поступлении, который я рекомендую всем и всегда, это забраться настолько высоко, насколько вы можете. То есть чем лучше образование вы можете получить, в Беларуси, не в Беларуси, делайте это. И здесь как бы очевидно, что есть вузы специализирующиеся, там, условно, если у вас технические специальности, то в Беларуси БНТУ будет лучше, если у вас инженерно-айтишные специальности, БГУИР будет лучше, ну или там часть факультетов БГУ, да. Ну и, понятно, БГУ, там, как все еще университет с какими-то определенными нормами и качественными программами. Но при этом образование как на Западе, так и частично на Востоке намного лучше и сильнее, чем в Беларуси. Ну, то есть даже российская школа, как бы не, может, и неприятно было бы это признавать, но она гораздо сильнее российская академия, чем белорусская академия. И поэтому здесь начинается борьба за белорусских студентов как со стороны Запада, так и со стороны Востока. И Восток очень активно ее ведет. То есть в России многократно увеличивается количество бюджетных мест для белорусских студентов, многократно увеличивается количество там, государственного финансирования. Россия упрощает все процедуры для поступления белорусам. Ну, там, например, в Беларуси, как сегодня пересматривал выступление Ливента, и он как раз рассказывал, что в Беларуси для того, чтобы тебе поступить в университет, ты, как в доисторические времена, идешь с папочкой документов в один кабинет, другой, третий, и подаешь документы на одну специальность. Ну, в России теперь вы как бы можете там на 20 специальностей кликнуть через кабинет госуслуг и подать документы. Более того, они приравняли ЦТЭК ЕГЭ, и, соответственно, барьеры для, не поступить в российский вуз очень сложно, а они качественнее. Вот. А получить визу в Литву... Они качественнее, чем белорусские? Ну, к сожалению, они качественнее, чем белорусские. Это нужно... Они все... Топовые российские университеты качественнее, чем топовые белорусские университеты, да, я это хотел сказать, конечно. И, к сожалению, как бы там, с одной стороны, у тебя есть там полуэкстремистский или недоэкстремистский какой-нибудь университет в Литве, в который еще и визу сложно получить, и еще и платить нужно, возможно. А тут есть такая вот альтернатива с Россотрудничеством бесплатная, поэтому эта гонка началась, и там, условно, стипендий Калиновского гораздо меньше, чем стипендий Россотрудничества. И, может быть, здесь стоит задуматься кому-нибудь, чтобы эту гонку усилить в западном векторе, а не в восточном. Ну і не тое, каб беларускія ўлады гэтага не разумелі, тое, што фактычна ідзе вымыванне чалавечага капіталу. Яны нават, калі заўважалі, не адмянілі адтэрміноўку ад войска для тых, хто вучыцца ў расійскіх універсітэтах. Гэта быў таксама такі свядомы крок на тое, каб хаця б крыху, але памяншаць гэты вектар,
Притым, што менавіта вось гэтай праграмы Россотрудничества, так, і адпаведнае павелічэнне квот для беларускіх студэнтаў, гэта ж адбылося апошнія гады. І гэта звязана з іншымі працэсамі. Гэта звязана з працэсамі уніфікацыі навучальных праграм, якія ідуць вельмі імкліва. Стварэнне агульных падручнікаў саюзнай дзяржавы Расіі і Беларусі мы разумеем перадусім для чаго гэта робіцца, якая такая сумесная версія гісторыі там будзе прапаноўвацца, ну, прыблізна тая, відаць, якой доўга распавядаў гледачам праграмы Карлсона Пуцін. І, адпаведна, калі ўсе гэтыя факты прасумаваць, то бачна, што ідзе сапраўды такое геапалітычнае змаганне за Беларусь, за беларускіх, тым ліку, маладых людзей. І, да, частка з іх працягвае выбіраць свабодныя краіны Европы для працягу сваёй адукацыі, бо і універсітэты Польшы, універсітэты Чэхіі, універсітэты Германіі даюць якасную і бясплатную для беларусаў адукацыю. В прынцыпе, калі у вас ёсць такое жаданне, амбіцыі, імпэт, то можна здабыць і магчымасці, і нават стыпендыі для таго, каб вучыцца ў гэтых краінах. Ну і ў Літве, пра якую казалі, ёсць той жа ІГУ, як такі дастаткова прамы выбар для беларускіх студэнтаў. Іншая справа, што сапраўды паступаць у Расію для многіх прасцей. Гэта і ментальна прасцей, і культурна прасцей, чым ехаць на захад. І, відавочна, сапраўды агульны ўзровень якасці асноўных перадавых універсітэтаў Расіі, ён вышэйшы, нават за беларускія. Тут БДУ, конечно, любіць хваліцца сваім рэйтынгам, які ў яго ўвесь час трошкі падвышаецца ў нейкіх сусветных гэтых конкурсах. Але, відавочна, выбіраюцца рэйтынгі, якія маюць свае нараканні да іх складальнікаў. Бо тыя, хто іх складае, звычайна цікавіцца выключна знешнім бокам дзейнасці універсітэта. Яка ў яго старонка ў інтэрнэце? Наколькі там шмат прадстаўлена матэрыялаў на гэтай старонцы? Ці ў кожнага выкладчыка ёсць персанальная старонка? Ну і гэтак далей. То есть по таким критериям оценивается? Ну, а для того, каб правесці больш якасны рэйтынг, гэта ж трэба тады звяртацца да якасных паказальнікаў. Поступіць, праучыцца і закончыць. Ну, як мінімум, зрабіць метадалогію, якая дазволіць параўнаць той стыль і форму выкладання, якая ёсць БДУ, не ведаю, з Гарвардскім універсітэтам. Да, вось, мне пакуль цяжка сказаць, па якіх параметрах іх можна было б так параўноўваць, не колькасных, да, а менавіта якасных. Ну, таму прасцей за ўсё сабраць вось такую колькасную інфармацыю, ці вось чыста візуал. У каго лепшы сайцік, у кого на сайтику больше пригожих фоток. Вот здесь дополню Павла, что статистика там может это и подгоняться со стороны страны, понимая эту методологию. Ну, например, если вам нужно посчитать количество научных публикаций, а не их качество, да, то можно довести в установочно-распорядительном режиме до преподавателей. Каждый из вас должен написать столько-то статей. О, класс, статьи появились. Все мусор, все плагиат. Просто... Ну, не скопус докладно, але... Да, не все, окей, да. Большинство, тут надо быть осторожным в словах, большинство мусор, большинство плагиат, но по статистике отбились. Или, например, у нас была чудесная история, как нам рассказала, собственно, преподавательница, которая этот курс организовывала. Ребят, у вас будет международный курс с международными профессорами на ФМО. Супер, класс, давайте. Что же это за курс? Курс по Вышеградской четверке. Такие все. Слушайте, как-то... очень узко. Вышеградская четверка, интеграционная группа, да. Довольно интересно, наверное, если ты там на PhD специализируешься на этом регионе. Но не очень понятно, почему в рамках общеэкономического образования базового на бакалавриате нам дают Вышеградскую четверку. Тут все становится понятно со временем, да, что нашелся какой-то один преподаватель, который онлайн еле-еле что-то нам рассказал, и в итоге нам давали тест на компе, где нужно было выбирать...
кто самый знаменитый композитор в Польше и кто самый знаменитый футболист в Чехии. Ну, абсолютная чушь, не связанная никак с нашим образованием. Ну, в статистике отбилось, что курс, проведенный международными лекторами, появился. Ну, примерно как бы так позиции БГУ завоевываются. Реального в этом рейтинге нет. Поэтому нужно смотреть как бы на качество. Качество там, к сожалению, очень грустное. Короче, фуфел этот рейтинг, все понятно. Спасибо, друзья. Ну вот Павел сказал, и до этого ты тоже, Дима, об этом говорил, но Павел прям сказал словами, которые мне запомнились, о том, что идет геополитическая борьба за белорусских студентов, белорусских абитуриентов. Звучит, конечно, красиво и даже гордо для нас, да, за нас какая-то борьба, значит, мы там чего-то стоим. Но выглядит так, что как бы Европа, ну, слабовато борется, да, как ты уже, Дима, говорил до этого, но в чем их должна быть, в чем должен быть их интерес для того, чтобы они давали белорусским студентам больше приоритетов, больше каких-то преференций, помощи. Потому что вот сейчас же, например, вот эта история, которую, Павел, ты уже касался в начале, про то, что абитуриентам перестало Минобразование выдавать сертификат, который им необходим для поступления в Польшу. И пока, насколько я знаю, польские университеты говорят: ребят, мы все понимаем, разводят руками, нам эта бумажка нужна. Там не зусім так. У Польщі, до речі, досить лояльно зараз починають підходити до не атрымання апастыля на документы аб адукацыі і нават на тое, што не хапае нейкіх там даведак ці нейкіх іншых дакументаў. І гэта просто трэба разумець тую рэч, якую не вельмі разумеюць беларусы, што датычыцца польскай адукацыйнай прасторы. У Беларусі все прызвычаліся да таго, што ўсім кіруе міністэрства адукацыі. Да, вось, як міністр сказаў, так, в прынцыпе, яно да нізу і спускаецца, да апошняй там школкі в Брагінскім раёне. У Польшы зусім не так. У іх працуе рэальная аўтаномія, напрыклад, універсітэтаў. То бок міністр не можа прыйсці і сказаць рэктару: вось рабі так, а вось так не рабі. Ён можа даць у лепшым выпадку рэкамендацыі радзе рэктароў польскіх, каб яны прынялі да ўвагі, што вось, напрыклад, у беларусаў зараз такая цяжкая сітуацыя, а у вас ёсць легальныя механізмы ім дапамагчы. Ну, напрыклад, праводзіць атэстацыю ў межах вашай навучальнай установы. То бок, калі не хапае нейкіх дакументаў, вы можете самі атэставаць, да, правесці нейкі там, ну, умоўна уступны іспыт для гэтага студэнта. Калі не хапае нейкіх дакументаў, вы можете пачакаць там пэўны час, там, можа быць, нават вялікі час, пакуль гэты чалавек зможа зрабіць гэтыя дакументы. А ў некаторых выпадках, калі ідзе гаворка пра міжнародную абарону, можа быць, і наогул без гэтага абысціся. То бок, еўрапейскія палітыкі таксама разумеюць тое, што зараз адбываецца такі беспрэцэдэнтны ціск на беларускую моладзь, і што ім ствараюцца шмат штучных перашкод для таго, каб яны паступалі у універсітэты Еўропы. Але тым не менш статыстыка кажа, што гэта не настолькі ўдала. Міністр адукацыі, міністр навукі і вышэйшай школы агучваў такія лічбы, што каля 17 000 студэнтаў беларускіх зараз вучацца ва універсітэтах Польшчы. Гэта, такая сур'ёзная лічба з улікам таго, што якая агулам всего, я знаю, что за год сократилось, по-моему, почти на четверть. То есть было 227 тысяч студентов или абитуриентов, стало на 60 меньше в Беларуси. На 30, наверное. Но тут как бы статистика, конечно, очень слабо раскрывается, и не всегда есть сопоставимые данные, да, там, за один период или одних и тех же процессов. Но вот на 23-й год, я смотрел, там было еще не 17 тысяч, там было в Польше 12 с копейками тысяч, и в России было 12 тысяч. Это нам о чем говорит? Что в условиях неравной конкуренции российские вузы набирают гораздо столько же, да, не гораздо меньше, они набирают столько же, но в абсолютно разных условиях. Они могут предоставить белорусским студентам возможность сделать 3 клика на госуслугах и сдать там родное ЦТ, никуда не ездя вообще, да.
польский университет — это культурный барьер, языковой барьер, финансовый барьер. И если... Визовый барьер. Визовый барьер. Если в настолько неравных условиях польские вузы увеличивают свой рост до 17 тысяч, ну, значит, мы видим реальные преференции родителей и абитуриентов, да? Что касается западных стран и их там усилий в этом, ну, конечно, им стало очень сложно, потому что инфраструктура, которая годами выстраивалась в Беларуси по тому, чтобы помогать поступать за рубеж и давать какие-то лифты, она была вся уничтожена. Ну, например, там немецкая инфраструктура, это там Deutsche Akademische Austauschdienst, DAT, так известный, есть Гёте-институт был, были программы там других фондов, типа фонда Конрада Аденауэра, да, British Council, тоже в Беларуси закрыт по британской амбассаде. А организации, которые работали при американском посольстве, American Council for International Education, тоже в Беларуси закрыты. Все они стараются продолжать работу за рубежом и помогать белорусским студентам, но их ресурс, конечно же, ограниченный. Как информационно-маркетинговый, достучаться до этих студентов внутри страны, безопасно донести до их информацию, так и возможности, в принципе, финансовые. Да? Ну и огромная потеря — это Erasmus, в принципе, который давал возможности мобильности белорусским студентам наряду со всеми национальными программами, как общеевропейская программа. И сейчас при отсутствии всех этих программ тот факт, что растет количество белорусских студентов в польских вузах, ну, показывает преференции. Белорусские власти, в свою очередь, они пока что борются только административно-командными методами. На самом деле, продолжая и развивая мысль Павла про апостили и польские вузы, очень хорошо, что европейская образовательная система довольно быстро на самом деле реагирует на нестандартные методы вот этого административного давления на белорусских абитуриентов. Ну, то есть, если там перестали выдаваться документы, основные страны, в которые шли большие потоки белорусских студентов, быстро отреагировали на это и ввели какие-то новые процедурные решения. Это очень круто. С другой стороны, я говорил про то, что та инфраструктура западных институций, которые распространяли информацию про образование в странах Запада, давали стипендии, помогали поступить, проводили различные семинары, помогали со софт-скиллами. Вся эта инфраструктура уничтожена как от организаций немецких до британских и американских. Угу. Я бы тут яшчэ працягнуў гэтую думку і сказаў, што мы у нейкім парадаксальным чынам вярнуліся ў савецкія часы, в тым сэнсе, што нашы чыноўнікі і сілавікі робяць усё магчымае, каб забіць адукацыю ў сябе дома, але пры гэтым, што датычыцца адукацыі ўласных дзяцей, то яны вельмі часта пасля аказваюцца на навучанні за межамі Беларусі. Вось просто недавно чытаў, што там в ЕГУ чарговая была там студэнтка, у якой тата сілавік, да, і які не бачыў нічога кепскага ў тым, што яго там дачка пайшла і вучыцца у вось гэтым паганым еўрапейскім універсітэце, які так ненавісны сілавікам Беларусі. І атрымліваецца, што нават калі яны пагражаюць, вось там, як там прапагандіст Тур пагражаў, што вось, ну, назаўтра мы там пазбавім ЕГУ магчымасці набіраць студэнтаў, абвесцім яго экстрэмісцкай арганізацыяй, але відавочна, што калі такія ідэі нават былі сфармуляваныя, яны вельмі хутка сутыкнуліся з совай рэальнасцю. А рэальнасць такая, што і вялікая частка саміх гэтых чыноўнікаў, да, ці іх дзяцей самі маюць дыпломы таго ж самого ЕГУ. І калі вы крыміналізуеце, да, цэлую гэтую структуру, вы самі сабе таксама зробіце вялікую падножку і кар'ерную, і для працягу нейкіх сваіх магчымасцяў. Таму нават пры гэтай сітуацыі беларускія вось гэтыя чыноўнікі і сілавікі, яны разумеюць межы сваіх магчымасцяў. Ну, короче, да, тоже отправляют куда-то за границу учиться, как дети российских чиновников, которые там хвалят, чиновники хвалят Сызрань и Тулу, Тула, есть такой город, а дети у них Тула. А дети у них, спасибо, снимают тиктоки из Лондона. Ты еще упомянул, Павел, что образование в Германии, в Чехии, еще где-то может быть для белорусов бесплатным. Это правда? Потому что у многих, мне кажется, белорусов всегда есть, ну и у меня тоже всегда было ощущение, что вот в Европе это дорого учиться, что это дорогое образование. Что это за лазейки для бесплатного образования?
Да гэта нават не лазейкі, гэта, в прынцыпе, стандартныя правы, якія ёсць для грамадзян гэтых краін, але яны іх пашыраюць, тым ліку і на замежнікаў. В гэтым сэнсе гэта такі вялікі міф, што толькі там у Беларусі і краінах былога СССР вось такая лафа, як бясплатная адукацыя, ва ўсіх астатніх краінах все змушаны вельмі шмат плаціць. Але сітуацыя насамрэч выглядае так, што сапраўды ёсць платная адукацыя паўсюль, і ў Беларусі, в прынцыпе, хапае, ёсць і нават у Беларусі платныя формы адукацыі, і гэта не хаваецца. Але большасць людзей, в прынцыпе, можа разлічваць на тое, каб атрымаць такую базавую і якасную адукацыю бясплатна. Ну, канешне, з улікам таго, што калі беларускія студэнты прыязджаюць куды-небудзь Германію ці Чэхію, яны павінны мець нейкі базавы ўзровень жыцця, да? І яны ж павінны здымаць нейкі пакой, харчавацца і гэтак далей. І вось гэта можа быць ужо пэўным бар'ерам, бо ты мусіш альбо мець стыпендыю, альбо мець сваякоў, якія могуць тебе забяспечыць вось гэты мінімальны ўзровень пражывання. Але агулам сама адукацыя пры гэтым не будзе каштаваць для гэтых студэнтаў нічога. І больш за тое, не будзе абавязковага размеркавання. Любімыя фішкі беларускіх універсітэтаў, каб пасля заканчэння тэрміну навучання тебе паслалі ў які-небудзь дэпрэсіўны раён уздымаць мясцовы ўзровень адукацыі і культуры. Я думаю, что в случае с Германией было бы неплохо иметь размеркование. Ты еще и работу получил сразу после универа, тебе не нужно ее искать или ехать обратно. Ты хотел что-то добавить, или мне показалось? Да, давай. Коротко. Единственное, что важно уточнить, что нужно знать национальный язык. Да? И здесь возможности в Беларуси уменьшаются, потому что, собственно, иностранные языковые школы тоже вдруг почему-то оказываются врагами. И возможности учить иностранные языки, начиная с детства в школах, они уменьшаются, и качество преподавания там падает. Да. Ну, все так, все правильно. Адзінае, што, канешне, і універсітэты на захадзе ідуць на пэўныя саступкі, то есть даюць магчымасць там прайсці нейкія моўныя курсы перад паступленнем, ці мець нейкі вось такі папярэдні перыяд перад самім навучаннем. Ну, то бок гэта не вырашальная праблема, але натуральна улады зараз робяць усё магчымае, закрываючы польскія школы, там, не даючы нармальнай моўнай адукацыі у звычайных школах, каб беларусы былі вымушаны выбіраць толькі тыя універсітэты Беларусі ці России, дзе яны не маюць моўнага бар'еру. Еще важно объяснить мотивацию этих западных университетов и правительств, да, и она очень понятная, на самом деле, если покопаться. Человек начинает вносить свой вклад в экономику с большего. Конечно, косвенно он вносит с самого первого дня своего рождения или даже там в моменте, когда он только запланировался, но основной вклад в экономику человек начинает вносить, когда выходит на рынок труда. Да? Соответственно, больше до этого момента он получает бенефитов от экономики. Получил бесплатную медицину, получил бесплатное школьное образование, получил бесплатный вуз, и потом уже пошел и стал работать, платить налоги. А тут у стран получается забрать себе человека, которому вот 4 годика бакалавриата, и он уже выходит на рынок труда у них. Потому что вряд ли он заканчивает финансы во Франкфурте, чтобы поехать и заниматься великими финансами в Беларусьбанке. Да. Ну да. Хорошо. Если вернуться от студентов ненадолго к школьникам, им предстоит еще одно выпробование с следующего года. Хотя многие, может, и не поймут, конечно, что это выпробование, но у них меняются учебники по истории Беларуси. То есть кроме вот этих учебников, которые мы уже упоминали про общую там, союзную историю, поменяются учебники истории Беларуси. Теперь они будут как-то называться история, там, интегрированная история Беларуси. Беларусь в контексте. Беларусь в контексте, да. И мы можем догадаться, да, что там за контекст будет и что там будет вообще выкладываться. То есть там уже я читала, упоминала, что там будет что-то про протесты 2020 года. Ну, в общем, наверняка все расскажут. Все, что было и не было, понятно. Так это уже есть. Калі вы гартали, имели такое сумневное счастье гартать подручники про геноцид белорусского народа,
для розных класаў, там пачынаючы ад пачатковай школы і заканчваючы 10-м, там прамым тэкстам апісваецца тое, што і пра нацысцкіх калабарантаў, якія насілі БЧБ сімволіку, да, і там зігавалі з дапамогай «Жыве Беларусь». І пра тое, што гэта прамая, як бы, прамым працягам вось гэтай калабаранцкай тэмы Другой сусветнай з'яўляюцца пратэсты 20-го года, і прямо там не трэба нават... Это напісана ў падручніках. Таму зразумела, што такія ж цікавыя думкі, хутчэй за ўсё, будуць інтэграваныя ў гэтыя падручнікі, і хутчэй за ўсё сам гэты самы міжнародны кантэкст, які быў бы, дарэчы, можа, і не кепскім варыянтам, да? Бо гісторыю любой краіны лепш сапраўды вучыць не ізалявана, а такім больш шырокім рэгіянальным і міжнародным кантэксце. Але мяркуючы, як гэты кантэкст будзе там прадстаўлены, ўсё будзе вось такая геапалітыка у дугінскім ці іншым стылі з відавочным там кепским Западом и Америкой. Коллективный Запад, который пытается, и Россия, которая противостоит этому, а Беларусь ей во всем помогает. Аминь. Но хорошо, и как вот родителям быть? То есть вот дети с 9 класса начинают вот эту, или с 10-го, я сейчас прошу прощения, по-моему, там будет... Уже выпустили 10-го, но будет еще и спускаться чуть ниже. И вот дети приходят, начинают учить всю эту муть. То есть ты потом их переучивать дома, рассказывать им настоящую историю. Я имею в виду не только про период там, с 20-го года, а все, что было до этого. Потому что если мы вспомним, еще раньше на учебниках истории был БЧБ, да, то сейчас понятно, что они рассказывают про фашистских коллаборантов. Что делать родителям? То есть как технически решить этот вопрос? Как рассказать детям настоящую историю в Беларуси? Мне тут кажется, что дети, на самом деле, они способны фильтровать очень большой объем информации. Не стоит недооценивать людей, которым там 15 или 16 лет. Но не стоит их переоценивать, потому что ты способен фильтровать, когда к тебе приходит дядя-идеолог. А когда тебе учитель истории рассказывает, что, не знаю, про Рюриковых, да, вот как Путин в этом своем интервью, которое мы сегодня уже вспоминали, дети ж не знают, было, не было, может быть, Украину Россия придумала на самом-то деле, вот это вот все. Мне кажется, глобально там, наличие ряда этих исторических, идеологических моментов в учебниках и, в принципе, вся политика идеологизации, она не наносит столько урона, сколько наносит просто сам факт плохого качества. И вот тут я бы чуть-чуть вернулся к самому началу, где я говорил про принципы построения системы высшего образования. Это один из главных принципов, которые отсутствуют, и мы это называли, это принцип конкуренции. Те же учебники, у них отсутствует принцип конкуренции. Нет 5 или 10 или сотни учебников математики, которые можно выбрать. Нет истории развития учебника с 1, 2 и 235 изданием. Да? На Западе, когда ты читаешь «Экономикс», базовую книжку, учебник по экономике, ты видишь какое-то просто невероятное количество изданий. Потом еще когда белорусские студенты пиратские версии скачивают, они не понимают, почему у них не совпадает. Да? А почему они не понимают? Потому что они даже не могут себе вообразить, что учебник может столько раз переиздаваться. Да? И вот здесь... Да. И вот здесь просто тот факт, того, что учебник, там, не возьмем не историю, возьмем математику, он один, математика не может быть сильно идеологизирована, слава богу, хотя, возможно, креаторы смогут придумать это в Беларуси. Здесь проблема не в идеологии, а проблема в качестве из-за отсутствия конкуренции и свободы. И вот когда до белорусских властей, если бы вдруг когда-то в жизни дошло, что они убивают перспективы страны этим самым, то мы бы поняли, что у нас есть одна огромная проблема. Я бы, дарэчы, не пераацэньваў і не недооцэньваў школьную адукацыю ў плане таго, наколькі яна ўплывае на свядомасць маладых людзей. Бо з аднаго боку ясна, што вось гэта спроба напісаць правільныя падручнікі, да, па гісторыі. Гэта такая спроба 20-го стагоддзя, калі сапраўды улада магла кантраляваць всю інфармацыю праз тое, што яна кантралявала, напрыклад, доступ да падручнікаў. Сёння, калі мы гаворым пра пакаленне, якое вырасла ў інтэрнэце,
казаць, што на них вось там базава ці на больш чым на 50% уплывае інфармацыя з падручніка, ну я бы так не казаў. Все ж таки збольшага людзі зараз там чытаюць Вікіпедыю, да, як мінімум, ходзяць на папулярныя падкасты ці відэаблогі да нейкіх там папулярных гісторыкаў. Дзякуй Богу, зараз ужо пачалі раскручвацца там папулярныя беларускія гістарычныя каналы, дзе людзі ў нязмушанай форме могуць даведацца пра гісторыю нашмат больш, чым з любого вось такога урока па гісторыі ў сваёй школе. І калі збольшага пыталі, што рабіць бацькам, ну вось як мінімум можна арыентаваць сваіх дзяцей на тое, каб яны шукалі якасны контент в інтэрнэце, якога хапае, в прынцыпе. Калі ўжо вы там не давяраеце іх уласнай здольнасці адрозніць там добры контент, да, ад кепскага, ну парэкамендуйце ім нейкія там каналы, якія вы самі лічыце добрымі, да. Ну і гэтага, в прынцыпе, ўжо будзе дастаткова для таго, каб ураўнаважыць, прынамсі, вось той поток ідэалагічнай інфармацыі, які гэты школьнік атрымае праз падручнікі, ну, пераважна, да, па гуманітарных дысцыплінах, матэматыку сапраўды цяжка там штосьці зрабіць, хаця Оруэлл нам паказваў, што і двойчы два можа стаць 5, калі гэта выгадна партіі. Друзья, ставьте, пожалуйста, лайки, классы, лайкерсы, поцелуи этому видосу, чтобы все могли его посмотреть, а YouTube не вредничал и показывал нас как можно большему количеству белорусов. Мы уже обсуждали здесь однажды, что сейчас у многих пожилые люди в поликлиниках не могут запомнить фамилии своих врачей, потому что они настолько для них экзотичны и непривычны, потому что сейчас в поликлиниках куча иностранных врачей. А что с студентами? В таком же объеме приезжают студенты учиться в Беларусь сейчас из, не знаю, других стран или нет? Очень тонкий вопрос, на самом деле, про медицину был затронут, потому что вот этот поток иностранных студентов, который увеличивался по той статистике, которую я видел, и он увеличивался достаточно значимо. В основном это студенты из Средней Азии и Китая. Интересен факт, что они не учатся фактически ни в одном из университетов, кроме медицинского, слава богу. Потому что если бы они вдруг не учились в медицинском, и медицинский не соблюдал стандарты определенные, то была бы большая. Не учатся, ты имеешь в виду, они не поступают или они поступили, но не учатся? Они поступили, но не учатся. Это значит, что там китайский студент, стандартный, среднестатистический, закончивший белорусский университет, к окончанию белорусского университета не знает русского языка, на котором он учился. Это стало возможно благодаря тому, что от Министерства образования пошла разнарядка на увеличение количества платных услуг, платного образования. Образование платное для иностранных студентов стоит больше денег. Эти деньги поддерживают бюджет системы образования, и, соответственно, есть поломка конкурентного механизма, когда до вуза доводится от Минобра задача по количеству поступлений иностранных студентов, от вуза там, на кафедры, ну и там все доходит до того, что если заведующий кафедрой не поставил зачет, его могут депримировать. То есть, еще раз, за то, что китаец не выучил русский язык, поступил в русскоязычный вуз, он просто приходит на пары и сидит, витает в облаках, депримирует, если его попытаться исключить, то депримирует и заведующего кафедрой, и декана факультета, и вообще всех. Может, Павел тут больше даже поделится. У вас были, Павел, китайские студенты, которые не знали? На жаль, былі. На жаль, былі. Я тут могу нават сказаць, што гэта справа сапраўды такая, што даходзіць да анекдотаў, в тым сэнсе, што калі некалькі гадоў назад, яшчэ, праўда, перад 20-м годам, улады Туркменістана, які таксама масава дасылае студэнтаў са сваёй краіны ў Беларусь, ну, з улікам таго, што наогул робіцца з адукацыйнай сістэмай Туркменістана, там
ўжо, напэўна, няма асаблівага выбару, куды ісці. Але нават яны прынялі у рэшце рэшт пастанаўлення, каб зменшыць поток студэнтаў у беларускія ВНУ, таму што залішне кепская якасць адукацыі. Іх студэнты, вяртаючыся назад, а ў іх там досыць строга з вяртаннем, бо ледзьве не пераследуюць сем'і за тое, што студэнты не вяртаюцца на радзіму. Там, таксама такая ж сабе краіна і рэжым. Дык нават яны прызналі, што вось гэтыя студэнты, закончыўшы беларускія ВНУ, не ведаюць нічога. І нават сапраўды могуць не даведацца гэтай самай рускай мовы, якой таксама ў Туркменістане зараз не надта каб і добра вучаць. Вось, а што датычыцца кітайскіх студэнтаў, так, магу пацвердзіць. Яны могуць 4 гады хадзіць ва ўніверсітэт ці не хадзіць в універсітэт. Гэта насамрэч не мае ніякага значення. Да? Пры гэтым яны, канешне, будуць з'яўляцца на сесіі, там рабіць выгляд, што яны здаюць экзамены, але з тым узроўнем мовы, які ў іх там ёсць, калі яны там сядзяць з гэтым перакладчыкам, спрабуючы праз яго задаць элементарныя пытанні выкладчыку на ўзроўні, што мне трэба сказаць вам, да, вось, каб вы мне паставілі адзнаку. Яны все адно будуць сапраўды прахадзіць далей, таму што ёсць негалоснае распараджэнне сапраўды такое, што гэтыя студэнты не мусяць быць адлічаныя да тых часоў, пакуль яны плацяць сплату за сваё навучанне. І гэта практыка, якой не адзін год, все пра яе ведаюць, все ад яе пакутаюць, все заплюшчваюць вочы. Таму што, а як ты зломіш гэтую сістэму? Сапраўды, альбо звальняйся, альбо, будзеш без прэміі, будзеш мець няласку ад адміністрацыі праз гэта. І нікому не хочется ісці на прынцып. То есть получается, что Министерство образования гадюка, которая кусает свой хвост, потому что оно принимает деньги, не требует ничего со студентов, студенты потом возвращаются в свои страны, а там же не корочка нужна их, а нужно, наверное, какие-то знания, нужно же, чтобы они чему-то научились и что-то умели, они ничего не знают, ничего не умеют, и в следующий раз, да, их просто там новых уже, наверное, не отправят, и таким образом Министерство образования лишится части каких-то денег. Смотри, на сколько групп Министерство образования плюнуло так смачно. Они плюнули на величайшего геостратегического партнера Александра Лукашенко, на Китай. Просто вот взяли и наплевали на Китай, выкинув Китаю людей, которые потратили деньги, потратили кучу лет, а это десятки тысяч студентов. А Министерство образования массово обманывает Китай как главного геостратегического партнера. Мы раскрыли преступление. Да. На кого они плюют в следующий раз? Они плюют на преподавателей, которые должны участвовать в этом цирке. Это означает, что, например, госэкзамен должен по факту быть проведен. И уже на госэкзамены китайцы доходят. На обычные они могут не доходить, им заведующая все равно что-то там нарисует. Они реально могут 4 года не ходить, но вот на гос они должны прийти. И преподаватель должен устроить такой эдакий спектакль унижения самого себя. Конечно, не все это делают, кто-то просто там тихонечко их поднимет и поставит, но факт, что сидит комиссия, возможно, где-то даже видеозаписи каких-то. Слухайте, в школах фальсификуюць выборы, и наставники терпят. Так чему фальсификовать экзамен, да. ВНУ повинны быть в лепшей ситуации? Хай так само терпят. Финальный третий плевок, конечно же, в студентов, которые хорошо учатся на этих специальностях. То есть это означает, что если я закончил мировую экономику на факультете международных отношений, и у меня есть этот диплом, висящий на спине или там в моем кабинете, и китаец, который не знает языка и закончил эту же специальность, мы приходим к работодателю и говорим, вот, посмотрите, у меня вот такой диплом, я прихожу, и приходит, там, до меня, например, приходит этот студент, работодатель думает, ё-моё, так, в этом в университете не дают никаких знаний, соответственно, это девальвирует стоимость диплома просто невероятно. Таким образом, Минобр плюет загибаем на Китай, на всех преподавателей,
и на всех студентов. Минобр плюет на Китай. Але чаму Кітай рады абманвацца? Бо з аднаго боку ён масава рассылае сваіх студэнтаў у замежныя універсітэты, ну такой з прызнанай адукацыяй, кітайцаў можна знайсці ў Гарвардзе, ў Оксфордзе, і там яны не будуць размаўляць з выкладчыкамі па-кітайску. Яны будуць выдатна разумець ангельскую і на ёй атрымліваць гэтую самую адукацыю. І таму яны дасылаюць там, дзе гэта магчыма, для добрай адукацыі сваіх студэнтаў у добрыя краіны, да, з добрым узроўнем. А адукацыя беларуская для іх гэта, ну, з аднаго боку такая еўрапейская корачка, ну, Беларусь для іх Еўропа ўсё ж такі, як ні круці. Ну, да. Але з іншага боку туды ідуць людзі, якім ну, вельмі часта ўсё адно, якую корачку яны маюць, таму што займацца па спецыяльнасці яны, в прынцыпе, не планавалі. Вось так аднаго з знаёмых кітайскіх студэнтаў пыталі, вось ты пасля заканчэння будзеш вяртацца домой, чым ты збіраешся займацца, да? Вось ты атрымаеш дыплом. Он кажа, ну што, прыеду домой, буду выкладаць ангельскую мову. Кажу, ну, китайцам, да, китайским детям. Кажу, ну, у тебя ж там зусім не тая спецыяльнасць, ты там умоўна філасофію вучыш, да? Ну, ну і што, выкладанне ангельскай мовы за гэта запатрабаванае, за гэта плацяць, я гэта трошки ведаю, я гэта буду рабіць. А вось тое, што я атрымаў тут, ну, для мяне гэта проста сапраўды корочка, якую я могу показать, и якая мне допоможет там рабіць карьеру. Ну, справедливости ради, факультет философии для всех в целом примерно вот то, о чем вы сказали. Я, как человек, который там учился, знаю, что работу потом найти не так просто, наверное. Даже если ты не китаец. Асабліва, калі ты не китаец. Особливо, когда ты китаец. Да, китайцам было все проще. Видите, белорусы не расисты. Китайцы и оценки хорошие получают. Все нормально. Немножко порассуждаем о тревожном будущем, как мне кажется. С учетом вот этой всей ситуации с вымыванием хороших кадров преподавательских, с тем, что сейчас режим увеличивает количество бесплатных мест для поступления. И это тоже, наверное, тревожная немножко тенденция, потому что, например, в тот же ПЕД, где и так всегда недобор, и где и так довольно низкая планка, она сейчас станет еще ниже. То есть туда вообще смогут поступать уже практически кто угодно, да, без всяких знаний. Соответственно... Но Бондарева ж поступила. Что, простите? Бондарева ж поступила. Вот, да. Потом, то есть, соответственно, они такими же будут и преподавателями. И к чему я это все веду? К тому, что белорусы сейчас вообще оцениваются как хорошие работники, как наше качество человеческого капитала оценивается как высокое. Не приведет ли вот это все к тому, что в дальнейшем... Ну, я понимаю, что высокое качество капитала — это в том числе из-за наших природных возможностей, из-за нашей среды, но я думаю, что и образование тоже играло, конечно, свою роль. Не приведет ли сейчас вот это будущее слабое образование к тому, что белорусы станут менее образованной, менее умной, менее интеллигентной нацией? Ну, пытанне такое сапраўды філасофскае. Бо хто яго ведае, што будзе там праз 10-15 гадоў. В прынцыпе, калі казаць агулам, тое, што ў Беларусі было сапраўды такой канкурэнтнай перавагай, это тое, што ў нас сапраўды вельмі высокі адсотак людзей з вышэйшай адукацыяй. То есть ён у параўнанні там з агульнай структурай насельніцтва, ну, адзін з самых высокіх атрымліваецца ва ўсходняй Еўропе дакладна, але, здаецца, і агулам па Еўропе. І гэта пры ўсіх нараканнях на якасць гэтай вышэйшай там адукацыі, на тое, што яна, напэўна, не дацягвае там да лепшых стандартаў брытанскай там ці якой-небудзь іншай замежнай школы. Гэта ўсё ж такі ну, больш высокі ўзровень падрыхтоўкі ведаў у людзей і больш шырокі гарызонт мыслення. Да? Гэта давала магчымасць беларускім маладым людзям, атрымаўшы адну, а то часам і 2-3 вышэйшай адукацыі, магчымасць займацца і тым жа бізнесам, і тымі ж, скажем, крэатыўнымі нейкімі спецыяльнасцямі, і мець, ну, такі дастаткова развіты ўзровень мыслення, soft skills, камунікацыі і гэтак далей. Куды больше, чым у стандартнага выпускніка сярэдняй школы, які там закончыў 9 базовых там ці 11 класаў. І, конечно, у гэтым сэнсе
ну, нічога асабліва, напэўна, не памяняецца. Нават калі яны яшчэ ніжэй апусцяць гэтую планку, то бок тое, што лічыцца адукацыяй, да, адукацыя гэта тое, што мы забылі, калі здалі ўсе экзамены. Да, вось тое, што засталось, гэта і ёсць наша адукацыя. Вось гэта, напэўна, застанецца для беларускіх студэнтаў, ну, так, у сярэднім прыблізна аднолькава. Але, канешне, калі казаць пра агулам рэпутацыю краіны, пра рэпутацыю адукацыйнай прасторы гэтай краіны, пра экспарт паслуг адукацыйных, то тут, канешне, мы будзем назіраць ну, проста такую драматычную тэндэнцыю. І там, калі ўжо Туркменістан пачынае адмаўляцца ад беларускіх дыпломаў праз іх нізкую якасць, ну, ўжо далей падаць, напэўна, можна толькі калі яшчэ і афрыканскія краіны перастануць сюды пасылаць студэнтаў, таму што таксама не будуць бачыць у гэтым ніякай рацыі. Я вообще глубоко убежден, что образование — это единственный возможный драйвер долгосрочного роста экономики, долгосрочного успеха нации. То есть если мы не инвестируем в систему образования должным образом, не приоритизируем образование среди других направлений государственной политики, то мы проиграем в любом случае. И вот здесь, отвечая на философский действительно вопрос, я хочу сказать, что образование в Беларуси для любого мыслящего человека, на мой взгляд, должно стать приоритетом государственной политики, и качественное образование, свободное образование, конкурентное образование. И важно обратиться вообще ко всем спектрам политических взглядов, даже тем спектрам политических взглядов, которые могут нам казаться радикально сумасшедшими. Даже эти люди должны услышать и понять одну простую мысль. Образование — это будущее Беларуси. Конкурентное образование и свободное образование может работать. Закрытое, идеологизированное, неконкурентное образование не может работать. Если вы подрываете образование Беларуси, вы делаете самый грязный, самый ужасный ход в отношении будущего своих детей, их детей и всей нашей страны. Поэтому, кем бы вы ни были, делайте крутое конкурентное образование, давайте лицеям существовать, конкурировать с гимназиями, давайте вузам конкурировать между собой, преподавателям конкурировать свободно между собой. И, возможно, это станет единственным вообще элементом спасения и сохранения нации как таковой. Прекрасная концовка.